Працягваем спадарства эфір. Ужо у гэтыя хвіліны у нас у студыі з'явіўся Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення. Вітаю, спадар Павел. Добрый вечер. Сёння мы подвозим у такім сціплым фармаце вынікі вось гэтага году жыцця пасля прэзідэнцкіх выбараў. І ваше жыццё вельмі крута змянілася. Ці сёння вы не шкадуеце, што ўсё ж таки заняліся палітыкай, што кінулі выклік уладзе Лукашенко, які звольніў вас з Купалаўскага тэатру? Ну, абсолютно не шкадую ни одной хвіліны, ни одного імгнення. І гэта звязана, я не аднойчы адказваў пра пытанне маральнага выбару. Ці стаіш ты на баку добра, праўды, белага, ці на баку чорнага, хлусні і здзеку, які зараз ажыццяўляе рэжым у адносінах да беларусаў. Зразумела, што матывацыяй маёй з'яўляецца і тыя людзі, якія знаходзяцца сёння ў турмах. Гэта каля 1000 палітычных зняволеных, па-рознаму лічаць праваабаронцы, але ўсё ж таки трэба казаць, гэта 1000 чалавек і тыя людзі, якія яшчэ могуць патрапіць у турму. Ці я магу, як грамадзянін, як чалавек, як палітык, пагадзіцца з тым, каб так далей было? Не, ніколі. Таму матывацыі дастаткова. А чаму ўзнікла ідэя стварыць народнае антыкрызіснае ўпраўленне? Ну, на той момант мы планавалі аб'яднаць, і гэта было рэалізавана менавіта людзей, якія хочуць дзейнічаць актыўна, вынікова, з мэтаю таго, каб не даваць рэжыму магчымасцю атрымліваць фінансавыя сродкі, атрымліваць знешнепалітычную падтрымку, каб перацягваць чыноўнікаў на бок беларускага народу, каб працаваць, распрацоўваць пытанне будучай Беларусі, бяспекі Беларусі. Ну, гэта шмат накірункаў разнастайнай актыўнай дзейнасці. І гэтай дзейнасцю мы займаемся на працягу гэтага перыяду. Вось тады, калі вы ставілі перад сабой асобныя мэты, нейкія задачы перад народным антыкрызісным управленнем, за гэты год што вам удалося зрэалізаваць, чым вось вы асабіста задаволены? Вы ведаеце, я не думаю, што сёння час рабіць справаздачы, расказваць пра тое, што ўдалося дасягнуць. Все ж таки выніку галоўнага няма. І з пункту гледжання як палітыка, гэта не справаздача ў Міністэрстве замежных спраў ці на нарадзе ў Лукашэнкі. Каб я сказаў пералік 20-25 пунктаў, што зроблена. Галоўнае, трэба казаць, што зараз трэба зрабіць, каб дасягнуць мэты, і што нам гэта перашкодзіла. Аналіз, што нам перашкодзіла, гэта вельмі важная справа. Памылкі, якія былі зроблены. Колькі б зараз прапаганда нам не казала, што гэта каляровая рэвалюцыя, што гэта спецыяльна фінансавалася Захадам, все это было падрыхтавана. Зразумела, у нас не было моцных палітычных структураў на той момант, каб яны маглі прыняць ініцыятыву і адказнасць на сябе і тады утрымаць уладу. Бо фактычна ўлада ўжо была ў руках народа, але мы ў апошні момант яе згубілі. Конечно, памылкай можна з'яўляцца тактычнага характару, калі трэба было сапраўды взяць пад кантроль тэлебачання, а мы пайшлі да Дому ўрада. Дарэчы, я таксама хадзіў да Дому ўрада і разумеў, што гэта памылковая сітуацыя. Можна разбіраць гэтыя ўсе памылкі, але сёння якая выснова? Мне падаецца, што менавіта сёння мы шчыра і адкрыта павінны сказаць. Галоўнай нашай мэтай павінна быць стварэнне шырокай, моцнай кааліцыі дэмакратычных сілаў, аб'яднаных адной мэтай. Вось гэтага нам на сённяшні момант не хапае. Дзеля гэтага нам трэба стварыць структуру, ну, структуру нефармальнага характара, я не кажу пра фармалізацыю, якая магла бы выпрацаваць стратэгічныя накірункі дзейнасці дзеля того, каб змяніць сітуацыю ў Беларусі. Бярем, напрыклад, пытанне падрыхтоўкі страйкаў, забастовак. Трэба, каб працавалі ўсе разам, бо гэта тая мэта, якая перад намі стаіць. Калі мы кажам пра пытанне знешнепалітычнага, знешнеэканамічнага ціску, гэта таксама пытанне, якое нам стаіць. Наступнае, што трэба зрабіць бліжэйшым часам, гэта правесці кангрэс беларусаў. Беларусаў не толькі замежжа, бо гэта сапраўды моцная сіла, якая нас вельмі актыўна падтрымлівала і падтрымлівае да гэтай пары, але выкарыстоўваючы інтэрнэт-тэхналогіі і беларусаў, якія пражываюць у Беларусі, паказаць, што мы ўсе аб'яднаны, усе мы разам. Ну і далей выпрацаваць менавіта гэтыя галоўныя накірункі, што рабіць унутры Беларусі. Бо вось гэтага, мне падаецца, на сённяшні дзень не хапае. Нам трэба далучацца да плану перамога. Я яшчэ раз заклікаю ўсіх. Далучайцеся да гэтага плану. Ён спатрэбіцца нам вельмі важна у вырашальны момант развіваць партызанскі рух, рыхтавацца да страйку, да забастовак. Гэта ўсё як бы мэты, гэта інструменты, але каб яны былі выніковымі, нам трэба менавіта гэтае агульнае аб'яднанне, размеркаванне адказнасці і працаваць усім разам на гэты вынік. Дарэчы, спадар Павел, сёння з'явілася заява
заява верховнага прадстаўніка Еўразвязу ў пытаннях замежнай палітыкі і палітыкі бяспекі Жозепа Барэля. Ён таксама кажа пра палітычны дыялог. Я дазволю гледачам зачытаць гэтую цытату, якая з'явілася напярэдадні гадавіны прэзідэнцкіх выбараў. 9 жніўня 2020 года надзеі народу Беларусі на абранне легітымнага лідара краіны былі жорстка разбітыя. З таго часу народ Беларусі няспынна і мужна змагаецца за павагу правоў чалавека і фундаментальных свабодаў. Ён заклікае да новых дэмакратычных выбараў. Ён мірна пратэстуе ў той час, як рэжым Лукашэнкі ігнаруе вершэнства права, міжнародныя абавязальніцтвы Беларусі і абавязальніцтвы ў галіне правоў чалавека. Разам з партнёрамі-аднадумцамі ў Еўрапейскім звязе мы адкрыта і аднагалосна заклікаем рэжым Лукашэнкі спыніць рэпрэсіўныя практыкі ў адпаведнасці са сваімі паэтапным падыходам. Еўрапейскі звяз гатовы разгледзець далейшыя крокі ў святле абуральнага ігнаравання рэжымам міжнародных абавязальніцтваў. Адзіны спосаб пакласці канец палітычнаму крызісу – інклюзіўны нацыянальны дыялог. Спадар Павел, вы раней заявлялі, што Еўразвяз не адразу спрацаваў, не адразу ўвёў гэтыя санкцыі, так, каб паўплываць на рэжым. І сёння мы вось чытаем гэтыя заявы, нібыта заклік для таго, каб Лукашенко правёў гэты дыялог. Але ж ён не да якога дыялогу не збіраецца ісці. Ну, ведаеце, гэта таксама адна з памылак нашай рэвалюцыі. Тут сказаць, што поўнасцю віна на нашым баку, гэта было бы неправільна. Зразумела, што мы не былі пачуты ў свой час еўрапейскімі партнёрамі, у тым ліку Злучанымі Штатамі Амерыкі, калі мы яшчэ ў верасні, я памятаю, і ў кастрычніку вельмі актыўна пераконвалі іх у неабходнасці ў той момант рэагаваць. Першае, уводзіць маштабныя санкцыі, збіраць гэтыя санкцыі максімальна шырокімі, і тады, калі людзі знаходзіліся на вуліцах, гэта быў бы такі вельмі стымулюючы эфект, вельмі, ну, такі моцны рух супраць рэжыму, які тады ўжо гвалтаваў, ну, фактычна ж все ж адбылося ўжо ў жніўні, колькі было гвалту, колькі злачынстваў было здзейснена. Вельмі важна, мы таксама тады прапаноўвалі стварэнне высокай групы перамоўнай на ўзроўні кіраўнікоў Еўрапейскага Саюза альбо былых прэзідэнтаў Еўрапейскага Саюза, таксама рабочай групы па вырашэнні менавіта тактычных стратэгічных пытанняў узаемадзеяння з Еўрапейскім Саюзам. Гэтага не адбылося, на жаль. Таму санкцыі мы пабачылі больш-менш рэальны толькі месяц таму назад. За гэты час рэжым мог адаптавацца. Пачалася контррэвалюцыя. Фактычна ён пачаў ісці шляхам рэваншу. Ён пачаў знішчаць і садзіць у турму ўсіх тых, хто паднялі голову, показали свой характар. Гэта вось менавіта не, можа так скажем, не гатоўнасць актыўна дзейнічаць Еўрапейскага Саюза і паўплывала на тую сітуацыю, якую мы знаходзімся. Але ўсё ж такі мы бачым і станоўчыя рухі. І мы бачым, што Еўрапейскі Саюз змяняе сваю стратэгію адносін да Беларусі. Але важна сёння казаць, што нам трэба таксама рабочыя інструменты, і нам трэба правесці міжнародную палітычную канферэнцыю па выхаду з крызіса ў Беларусі, каб яшчэ раз прадэманстраваць рэжыму, што ўжо дорогі назад няма. Другое, даць вельмі добрый станоўчы імпульс усім беларусам, што ўвесь свет разам з беларусамі. А што рабіць тады з тым, што Лукашенко не спыняе вось гэты махавік рэпрэсіў, гэты маштаб рэпрэсіў, наадварот, з увядзеннем санкцыяў ён яшчэ больш распачаў гэта рабіць і ўсё больш уваходзіць у жыццё тая знакамітая фраза, якую заявіў Владимир Макеев, калі санкцыі будуць уведзеныя, мы знішчым грамадзянскую супольнасць. Гэта абсолютно не так. Адказным за санкцыямі з'яўляецца менавіта сам Лукашенко. І на сённяшні дзень гэта адзін з інструментаў, зразумела, што не адзіны, але адзін з інструментаў уціску на рэжым. І я лічу, што мы павінны узмацняць гэтыя санкцыі, таму мы звярнуліся як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, у Дзярждэпартамент ЗША, у Кангрэс ЗША, да групы сяброў кангрэсменаў. Мы праводзілі дыскусію ў сінтэнках амерыканскіх, дзе прапанавалі наш пакет, наш варыянт санкцый. Перадусім, неабходна ўводзіць сектаральныя санкцыі. Я спадзяюся, што заўтра мы пачуем некаторыя элементы з іх. Гэта і калійныя ўгнаенні, абмежаванне, гэта дрэваапрацоўчая прамысловасць. Мы павінны казаць пра фінансавую сістэму, тады, калі абмяжоўваць, напрыклад, атрыманне крэдытных рэсурсаў, корэспандэнцкія рахункі для дзяржаўных банкаў, у амерыканскіх банкаў. Мы павінны казаць і пра санкцыі на плацёжныя сістэмы. Пытанне міжнароднага валютнага фонда. Дарэчы, вось учора фактычна бум адбыўся ў соцсетках
Міжнародного валютного фонду. Я хотел подякувати усім, хто долучився до акції Народного антикризисного управління, бо ми не повинні дозволити, каб режим отримав 1 мільярд позики праз спеціальні правові запозиченості праз Міжнародний валютний фонд. Тому я звертаюся, коли ласка, заходьте на наші сторонки і пишіть звороти урадам європейських країн, так само Злученим Штатам Америки, каб ми не допустили признання права Калаура, старшини Національного банка, міністра фінансів Селівестрага, розпоряджатися рахунком Білорусі Міжнародним валютним фондом. Коли ми це зробимо, то тоді буде об'явлений дефолт по європаперам Білорусі. Коли буде об'явлений дефолт по європаперам Білорусі, Лукашенко повинен буде заплатити більше за 3 мільярди 200 мільйонів євро. Ён не буде у стані це заплатити. Це значиться фінансовий дефолт з усіма виникаючими наступствами. І у гэты момент мы повинны быть готовы с планом перамога, с забастовками, с партизанским рухом. Мы повинны быть готовы у гэты момент рашуча выступить и перамагчы. И уже не дозволить никому подарить нашу перамогу. Спадар Павел, ось все ж таки на развітанне яшчэ одно такое, магчыма, агульнае пытанне. Год мінуў фактычна з пачатку гэтых падзеяў, з пачатку прэзідэнцкіх выбараў. Вельмі шмат скандалаў адбылося, дарэчы, і у міжнародных медыях мы ўсё больш чытаем такія сумныя навіны пра Беларусь, правда? І все ж таки, на ваш погляд, вот калі адштурхоўвацца той ідэі, што рэвалюцыя не скончаная, што яна працягваецца, то год для гэтай рэвалюцыі гэта шмат ці мала яшчэ? Ну, для кожнага асобнага чалавека гэта шмат, бо шчыра кажучы, мы так у камандзе Народнага антыкрызіснага ўправлення недавно хтосьці сказаў вельмі слушны тэзіс: мы жыццё поставили на паузу. І ведаеце, калі людзі не могуць жаніцца, калі нараджаць дзяцей, калі ўзнікаюць праблемы, ты не бачыш, што навокал. Ты бачыш толькі адно — мэту, працу на гэтую мэту. Ты аддаеш усе маральныя сілы, фізічныя сілы дзеля гэтага. Мы жыццё паставілі на паузу. І кожны з беларусаў, я думаю, большасць беларусаў жыццё паставіў на паузу. Гэта даволі доўгая, працяглая пауза. Але гэта не павінна нас дэматываць. Тым больш, што мы павінны пагадзіцца з гэтым, што хтосьці гэта робіць, хтосьці змушае нас так рабіць. Не, таму мы будем весці барацьбу. І мы зможам перамагчы, калі мы будем аб'яднаныя, калі мы будем мець гэту шырокую дэмакратычную коаліцыю, апрацуем стратэгію і будем вельмі мэтанакіравана, пункт за пунктам працаваць да яе выканання. Я спадзяюся, што многія беларусы, канешне, аб гэтым і мараць. Дзякуй вам вялікі за вашу працу і, канешне ж, за гэтую размову.